Што рабіць, калі вашу грушу згрыз бязглузды сабака, які ўзяўся з ніадкуль? Адпілоўваем ніжэй раны. Вось так. Профілактычна замазваем зрэз. Прышчэпка была ніжэй, каля зямлі, таму ваше дрэва захаваецца. Хаця вы і страціце год. Ваше дрэва захаваецца пры ўмове, што бязглузды сабака не вернецца. Таму асцерагаемся бязглуздых сабакаў, якія грызуць вашыя пладовыя дрэвы. Не козы, а увага, сабакі. Вось. І будзем спадзявацца, што бязглузды сабака не вернецца.